Закрыццё камсамолкі і новы ціск на Тутбай, больш за 200 затрыманых за каментары ў інтэрнэце і міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі і еўразвязу. Паважанае гаспадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч. Вы глядзіце праграму без акрэдытацыі, і менавіта гэтыя тэмы мы сёння і будзем абмяркоўваць. А гаварыць пра гэта мы сёння будзем разам з маімі сябрамі і калегамі Вольгай Ерохінай, кіраўніцай вэб-рэдакцыі Белсату. Добры вечар. Добрый вечер. Павлюком Быковскім, медыаэкспертам. Вітаю вас. І Ігорам Тышкевічам, экспертам Украінскага інстытуту будучыні. Вечер добрый. Давайте пачнем, напэўна, з такой вось медыа-тэмы. Просто канец эпохі. Зачынілі камсамолку ў Беларусі. Я вось памятаю, що ў дзяцінстве для мяне гэта была такая важная крыніца інфармацыі. Бацькі пастаянна выпісвалі всю дарогу, ды нават зараз, вось колькі я памятаю, яна пастаянна в доме была. І нешта я там пастаянна чытаў, зразумела, там рубрика спорту і гэтак далей. Я вот просто узгадваю, што нават маці мне казала: вось глядзі, карацей, як у камсамолцы добра пішуць, вось ты, маўляў, мусіш быць вось такім. І перадамо тут прывет Ульяне Бабаед. Мне маці заўжды яе ў прыклад ставіла: вось, карацей, глядзі, карацей, вот пішы як Ульяна. І вот просто для мяне такі як бы прыклад быў. І вось цяпер гэта ўсё знішчана. Давайте просто пагаворым, наколькі ўвогуле гэта вялікая страта для беларускага медыаполя, асабліва з улікам таго, што яно і так, в прынцыпе, разгромлена. Воля, давай вось тут з цябе пачнем, таму што ты да гэтай рэдакцыі непасрэднае дачыненне мела. Так, правда, я 7,5 год прапрацавала на камсамолку, і Ульяна Бабаед, якой ты перадаваў прывітанне, яна была маёй рэдактаркай, адной з рэдактарак маіх. Слухай, ну, для мяне, я думаю, што для чытачоў гэта вялікая страта. Канешне, апошні год для камсамолкі ён быў складаны. Не друкавалася яна ў Беларусі, сайт заблакавалі. Было, ну, шмат праблемаў было з рэдакцыяй і скарачэнні і гэтак далей. Мне падаецца, гэта страта ўвогуле для ўсёй Беларусі, таму што такой газеты, як камсамолка, яе ў прынцыпе не было, няма аналогаў такога медыа менавіта друкаванага. Таму што Тутбай, канешне, гэта такая глыба, іншыя медыа таксама займалі свае нішы, але камсамолка, гэта, ведаеш, гэта друкаванае медыа, якое распаўсюджвалі ў электрычках, якое набывалі там людзі старэйшага пакалення, якое распавядала такі дайджест, ведаеш, быў навінаў, быў такі, ну, то бок, рэдакцыя кожную раніцу збіралася і абмяркоўвала, якія тэмы падаць у такім, як пакруціць іх, як іх патлумачыць чытачу. І чалавек, які атрымліваў газеты на рукі, ён ужо ведаў, што адбываецца ў Беларусі. Ён не прачытваў там 100-500 навінаў на сайтах розных, калі гэта мы кажам пра інтэрнэт-медыа. Але яго ўжо гатовы просто быў, вось просто гатовы такой срез дня карціны як бы Беларусі і свету. Гэта вялікая страта, што датычна прафесіяналаў, таму што ўсё ж такі, на мой погляд, гэта было такое скапленне неверагоднейшых прафесіяналаў у адным месцы, якія вучыліся адзін у аднаго. Я просто бежала на працу не толькі для таго, каб напісаць нейкую навіну, ці нейкі артыкул, ці інтэрв'ю у кагосьці ўзяць, але і каб павучыцца ў маіх калегаў, таму што было просто, ведаеш, гэта невычарпальная крыніца ведаў для журналіста, для рэдактара. Гэта была такая камсамолка, ведаць. Таму, канешне, асабіста для мяне мне вельмі прыкра, што яна была зачыненая, хоць, напэўна, гэта было правільнае рашэнне з боку кіраўніцтва, але прыкра, што гэта, ведаеш, такая кропка ў гэтай эпохі. Дарэчы, а як выглядала праца рэдакцыі апошні год? Што там увогуле пісалася ў сувязі з тымі падзеямі, якія адбываюцца, таму што відавочна, што ўсё адлюстроўваць было проста немагчыма. Як гэта перажывалася ўнутры, ці чула ты нейкія фідбэкі ад тваіх былых калег, і якім чынам у іх увогуле атрымлівалася вось так балансаваць, так бы мовіць, в гэтым віры? Я скажу так, што медыям, якія зарэгістраваныя ў Беларусі, якія афіцыйна выходзяць, ім заўсёды складана балансаваць паміж тым,
што як паднесці чытачу тэму цікава і каб табе за гэта не прыляцела зверху. Скажем так, камсамолкай за тое, што камсамолка раскрывала тэмы, за тое, што камсамолка тэлефанавала чыноўнікам, заклікала іх да адказу, таксама часам прылятала там ад нейкіх, ведаеш, там кіраўнікоў гэтых чыноўнікаў кшталту: а чаму вы сюды лезеце? Ну, лезем, таму што гэта цікава чытачу, як бы, да, адбіваліся хоць нейкім чынам. Там, скажем так, зараз у прынцыпе складана балансаваць усім медыа, якія афіцыйна выходзяць, скажем так, якія зарэгістраваныя ў Беларусі. І мы бачым апошні прыклад, калі абсалютна размова са знаёмай Андрэя Зельцера прывяла да таго, што журналісты затрымліваюць, і яму пагражае да 12 гадоў. Гэта якое балансаванне тут можа быць? Мне падаецца, тут нават не ведаеш, адкуль міна нейкая прыляціць, не ведаю, там дзе нешта ўзарвецца. Паўлюк, якім чынам выглядала камсамолка в апошні год менавіта ў палітычным плане? І ўвогуле, ці не было там крамлёўскіх нейкіх наратываў, таму што я ведаю, што ты за гэтым вельмі уважліва сочыш. Ну, калі казаць пра камсамолку, камсамольскую правду в Беларусі канкрэтна, то гэта было выданне, якое выдавалася сумесным прадпрыемствам, у якога была натуральна доля і маскоўская, але была доля і беларуская. Закрытае акцыянернае таварыства БЛКП Прэс выступала выдаўцом. Яны, канешне, мусілі нейкі кампраміс знаходзіць са сваімі сугаспадарамі у Москве, але разам з тым камсамолка пісала пра беларускіх паэтаў, пра беларускую гісторыю, пра беларускіх спевакоў, пра беларускія пратэсты і пра беларускія рэпрэсіі. То бок гэта была гісторыя, у якой відавочна яна мела сваю уласную пазіцыю. І гэта пазіцыя выглядала як беларуская медыа. Калі ўзяць даследаванні, якія робяць Міністэрства інфармацыі, ці па замове Міністэрства інфармацыі, у меня ў руках кніга «Особенности трансформации информационного поля Республики Беларусь в современных условиях», то тут наўпрост рассказывается про роль камсамолкі. Гэта першае друкаванае выданне по ахопу аўдыторыі. І наколькі я памятаю, увесь час камсамольскую правду в Беларусі параўноўвалі з дзяржаўнымі выданнямі, і рэдактары гэтых дзяржаўных выданняў атрымлівалі втык за тое, што ахоп камсамолкі быў большы. Ну і гэта было даволі важным аргументам у спрэчкі. І, уласна кажучы, тут тая ж самая гісторыя атрымліваецца, як з парталам Тутбай, які меў вельмі вялікі ўплыў, вялікі ахоп аўдыторыі Беларусі. Ну вот зараз два лідара аказаліся фактычна знішчаны. Калі казаць пра маскоўскія наратывы, то яны прысутнічаюць ва ўсіх беларускіх незалежных медыях. Яны прысутнічаюць часам несвядома, як я разумею, ну гэта моя гіпотэза, якую варта правяраць, бо беларускі рэжым даволі моцна закрыты, а расійскія гульцы умеюць праз такую кіраваную адкрытасць закідваць свае наратывы, якія потым вельмі пераканаўча распаўсюджваюцца, у тым ліку беларускімі незалежнымі медыямі. Ну, допустим, адзін з такіх наратываў пра тое, што Москва утрымлівае Лукашэнку, ну, насамрэч, у значнай ступені гаворка ідзе не пра утрыманне, а пра прысутнасць у адной мытнай прасторы, што выдаецца як доступ да рынка і як нейкая асаблівая такая паслуга. Рэфінансаванне крэдытаў, якое выдаецца як утрыманне. А што ж тады казаць пра крэдыты, якія атрымлівала беларускі бок з еўрапейскага боку, это таксама было утрыманне. Крэдыты это не утрыманне, крэдыты это крэдыты. Ну і то бок, калі казаць пра такого кшталту наратывы, то яны прысутнічалі ва шмат такіх выданнях, у тым ліку камсамольскай правды. Ігор, на твоё меркаванне, вось як гэтакая падзея і такія дзеянні ўлады ў Беларусі будуць расцэненыя ў Крэмлі? І агулам, вось, ці не з'яўляецца гэта нейкім такім паказнікам? Ну, я б не сказаў, што гэта пэўны паказнік. Тут, калі казаць пра тое, што адбылося, пра прычыны наступства, трэба улічваць адразу некалькі фактараў.
Першы гэта агульны працэс зачысткі інфармацыйнага поля, які ідзе фактычна і які будзе завершаны перад правядзеннем рэферэндума па канстытуцыі ад Лукашенка, і гэта хутчэй будзе зроблена. Таму што ключавой задачай беларускіх уладаў цяперашніх ёсць адсячэнне ядра пратэстаў, ну, умоўна кажучы, электаральнага балота, то бишь ад людзей, які не схільныя да актыўных дзеянняў. І камсамолка, як медыа з шырокай аўдыторыяй якраз такі у сярод балота, яна натуральна патрапляла пад прыцэл беларускіх дзяржаўных медыа. Другое пытанне. Гэта структура уласнасці самой камсамолкі. Я хочу нагадаць, што камсамольская правда, як холдинг, на 60% належыць, ну, там, правда, праз фірму-пракладку, уласніку вядомага, скажем так, інфармацыйнага холдинга Регнум.ру. З Регнумам у Лукашэнкі вельмі даўна вельмі кепскія адносіны. І нарэшце трэцяе. Рэдакцыя, беларуская рэдакцыя. Улетку 2020 года у Беларусь прыехала, і на галоўным рэдактарам была прызначана Марина Бурнакова. Гэта была рэдактар КП Хабаровск. Я хочу нагадаць, што ў 2020 годзе якраз такі масавыя акцыі былі ў Хабаровску. І, адпаведна, яна кіравала у тым ліку інфармацыйнай падачы, каб з аднаго боку не надта дратаваць беларускія ўлады, а з другого боку заставацца у рамках, у межах, якія задаюцца у тым ліку ад уласнікаў камсамольская правда як холдинг, куды як бы там не было, але больше на 70% выходзіл зал БЛКП пресс, потому что беларуская частка там была дастаткова, так скажем так, маленькая. Таму, сыходзячы з гэтых паказчыкаў, ну, в прынцыпе, лёс камсамолкі ў Беларусі, ён быў прадвызначаны, і пытанне было проста калі, у якім фармаце, таму што магло гэта адбывацца ў лайт-варыянце. Гэта калі змянялась бы структура ўласнікаў у ЗАО БЛКП пресс з большай час уваходам какого-нибудь з гульцоў блізкіх да Лукашенка, адпаведна са зменай рэдакцыі, альбо праз абмежаванне, ну, першае неверагодна, другое малаверагодна, ну і трэцяе ў выніку, ну, прайшлося праз закрыццё. Вось слухайце, як вы думаеце, у каго тут якія ёсць ідэі наконт таго, на якім узроўні прымалася гэтае рашэнне? Вось гэта сам Лукашенко вырашыў, што от трэба камсамолку зачыніць. І ці думаеце вы, што ён увогуле яе чытаў? Таму што мне здаецца, што от якраз такі камсамолку ў яго на стале мусіла быць. Зноў жа, як вось і ў чалавека такога фармату, ну і ў прынцыпе, што гэта адно з найбольш уплымовых медыа ў краіне, адпаведна, все-таки яму штосьці адтуль паказвалі. І наколькі гэта вот менавіта ягонае рашэнне, ці гэта ўжо вось такое свавольства на месцах. Вось камусьці з камітэтчыкаў не спадабалася гэта інтэрв'ю, і яны вырашылі імпульсіўна, там, Церцель грукнуў кулаком па стале і вырашылі, вось, все, там трэба гэтую камсамолку зачыняць. Калі браць гэта інтэрв'ю з пункту гледжання вот такой, ну, не ведаю, такого триггера, яно дастаткова слабае. Ну, шчыра. Таму у мяне, прынамсі, стварылася такое ўражанне, што проста чакалі, калі. Умоўна кажучы, калі, на чым падставіцца. Адпаведна, ну, з'явілася магчымасць, і калі і ў выпадку, калі гэта было менавіта чаканне, то я не ведаю, хто распрацоўваў гэту камбінацыю, але тое, што Лукашэнку далажылі і атрымалі, прынамсі, візу, я не прочив, то гэта хутчэй за ўсё так. Александр Лукашенко, натуральна, не чытае газет і амаль не глядзіць тэлевізор. Тэлевізор ён можа ўключаць па сваёй ахвоце перыядычна, але ў яго не факт, што ёсць на гэта так шмат часу. А медыа ён успрымае як тэчку з раздрукоўкамі, якую яму падрыхтавалі. І ў гэтай тэчцы, насамрэч, ну, прынамсі, тыя прыклады, которые я бачыў, яна даволі адэкватна ахоплівае розныя тэмы, і там не сказана, адсутнічае ацэнка як такавая саміх публікацый, просто сабраныя публікацыі на злабадзённыя тэмы. Але паколькі публікацый такіх даволі шмат, то тут важную роль адыгрывае якраз анатацыя і тлумачэнне, што бы все гэта значыла, якая суправаджае прэс-кліпінг. І вось тут атрымліваецца, як это было пададзена, так оно і спрацуе. І у такой гэта значыць, што фактычна кожны, хто знаходзіцца на такіх кіруючых пасадах, ён не можа асабіста ацэньваць шмат што, і ён мусіць абапірацца на падначаленых. І як у тым старенькім брытанскай камедыі «Так,
спадар-міністр, падначаленыя даволі часта круцяць сваім кіраўніком, бо яны рыхтуюць глебу для прыняцця рашэнняў. У нашай сістэме даволі дзіўна зараз размеркавалася падрыхтоўка прыняцця рашэнняў. Ну, вот у нас ёсць спадарыня Качанова, якая ўжо не кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта, а Александр Лукашенко все кажа ёй: ну, вы перадайце нарэшце тэчку з кадравымі рашэннямі спадару Сергіенку, які кіруе адміністрацыяй прэзідэнта. Але, напэўна, Сергіенка іх так і не атрымала, эту тэчку. Раз просьба паўтараецца. То бок важная роля атрымліваецца асабістыя вага царедворцаў, якія знаходзяцца вакол Лукашэнкі, і нават не толькі прывязаныя да пасады. Таму для аналізу тут атрымліваецца занадта пераблытаная карціна, і ці сапраўды Лукашэнку нешта захацелася зрабіць з камсамольскай праўдай, не думаю, што ў яго асабістая ненавісць да яе была. Але тое, што у аналітычных всякіх публікацыях разбіраецца роля важных, незалежных ад Александра Лукашэнкі медыяў, хто гэта дакладна, і было сказано, што яны ствараюць пэўныя такія кааліцыі, якія рыхтуюць каляровыя рэвалюцыі. Ну, я, напэўна, дадам толькі наконт рэдактаркі з Хабараўска, якая прыехала нібыта з Хабараўска. Яна насамрэч у Маскве ўжо працавала некалькі гадоў, таму даволі, ну, скажем так, можна, канечне, параўнаць з тым, што яна з Хабараўска прыехала, але яна ўжо была масквічка 2 гады як кажуць. Таму як бы я сумнююся, што была нейкая ідэя з ейным прыездам нармалізаваць унутры рэдакцыю. Яна, хутчэй за ўсё, была такім грамадводам. Вось паглядзіце, што яна проста прыехала, давайце супакоімся, там, каб наверсе супакоіліся, каб не чапляліся ўжо значна вельмі моцна. Бо давайце так, у камсамолкі, нягледзячы на тое, што падалі, колькасць накладаў падала, ўсё адно гэта заставалася адна з найбуйнейшых газетаў друкаваных. Друкаваць газету ў Расіі і вазіць яе машынамі і распаўсюджваць яе праз 3 гандлёвыя сеткі, калі я не памыляюся, і праз пункт на Платонова 1Б, дзе быў офіс камсамолкі, гэта вельмі складана, гэта мега затраты. Камсамолка была заўсёды мега паспяховым фінансава выданнем. Ніякіх датацый, ні адной капейкі датацый з Масквы ніколі не шло. Гэта заўсёды было менавіта Масква атрымлівала, скажем так, грошы з камсамолкі за тое, што, таму што гэта было закрытае акцыянернае таварыства. То бок, чым больш мы зараблялі ў Беларусі, у Менску і ў Беларусі, тым больш Масква была шчаслівая, скажем так. І тым больш яны нас віншавалі там з надыходзячым Новым годам там і зацверджвалі нейкія там бюджэты і так далей. Як думаеце, што будзе далей з гэтым брэндам? Таму што мне здаецца, што ну вось не можа проста так знікнуць менавіта сама камсамольская праўда. Тут выказваюць такі варыянт, што магчыма будуць проста расійскую газету прадаваць і все. То бок, ну, маўляў, якая розніца беларусам, там будуць артыкулы пра Беларусь, не будуць чытаць пра Філіпа Кіркорава. Мне таксама здаецца, я ўжо бачу вашы рэакцыі, што гэта не пракаціць, але ці можа быць такі падыход, як думаеце? Глядзіце, з пункту гледжання медыябізнесу, усе выданні, якія выдаюцца в Расіі і прыходзяць у Беларусь, яны занадта дарагія. Таму выданне мусіць прынамсі друкавацца ў Беларусі. Другое, калі выданне мае занадта мала беларускага контенту, яно пачынае праігрываць у канкурэнцыі. Гэта здаецца, што беларусам вельмі цікава, што адбываецца ў Расіі, але пасля таго, як «Ізвесція» спынілі беларускую старонку, «Известия» згубили наклад у Беларусі. Ну, можна параўнаць з аргументамі і фактамі в Беларусі. Гэтае выданне утрымлівае беларускі контент, яно не крытыкуе Александра Лукашэнку, але беларускага контенту там даволі шмат. Калі б яго не было, то выданне бы не прысутнічала на беларускім рынку. А нейкі поспех могуць мець часопісы, бо яны прадаюцца не адзін дзень, і яны сапраўды прадаюцца, але яны все равно выглядаюць больш дарагімі для беларускай аўдыторыі. Акрамя таго, ну, зараз ужо змяніліся формы медыаспажывання, людзі не асабліва ганяюцца за глянцавым часопісам ці тоўстым літаратурным часопісам. Шмат хто спампоўвае публікацыі
да сабе на букридеры або чытае на сайце, глядзіць відэа. І з улікам усяго гэтага просто даволі складана ўявіць, каб друкаваны нумар без зменаў, які бы прывозіўся з Масквы, меў вельмі шырокую аўдыторыю. Нейкі час, магчыма, это будзе прадавацца, калі раптам такое будзе прынята рашэнне. Але я думаю, што гэта будзе бізнес-мадэль, якая не акупаецца, бо занадта дорага это все рабіць. І я не думаю, што беларускія ўлады так уж ахвотна пусціць замежнае выданне, якое яны зусім не могуць кантраляваць. Тут яны маглі хаця бы званіць і скардзіцца галоўнаму рэдактару ці выдаўцу, а вось у Москву скардзіцца больш складана. Слухай, я не думаю, што будзе нейкая бізнес-мадэль пад брэндам «Камсамольская праўда». Тут шмат пытанняў. Вось тое, што Паўлюк сказаў, што гэта дорага. Гэта абсалютна слушна, што па інерцыі, магчыма, штосьці яшчэ будзе камсамолачку набываць, але чытаць толькі выключна расійскія навіны, гэта будзе нецікава, таму што аўдыторыя, якая набывала камсамолку, яна чытала беларускія навіны. І па інерцыі, магчыма, яшчэ там нейкі месяц гэта працягнецца. А па-трэцяе, ведаеш, нават калі тут, скажем так, умоўна кажучы, хтосьці захоча нейкі карпункт стварыць пад гэтым брэндам, то гэта трэба будзе спытацца у спадара Сунгоркіна. Таму што проста так адкрыць нейкі брэнд, умоўна там засяліць яго журналістамі з Саўбелкі не атрымаецца. Гэта трэба будзе спытаць, ці можна пад гэтым брэндам выпускаць хоць штосьці. Таму я вельмі моцна сумняваюся, што менавіта пад гэтым брэндам будзе штосьці створана. Магчыма, журналісты, скажем так, дзяржаўных выданняў захочуць штосьці зрабіць народнае, але яны, хутчэй за ўсё, у іх не атрымаецца. Таму што, давайце так, у іх вельмі шмат магчымасцяў і раней, і зараз ствараць штосьці народнае. Мы бачым, што нічога народнага яны стварыць не могуць. Яны не ўмеюць размаўляць з чытачамі на іхнай мове. Ёсць безумнейшая падтрымка Саўбелкі, я маю на ўвазе прымусовая падпіска, там датацыі і ўсё астатняе. Ёсць падтрымкі іншых выданняў дзяржаўных, але народнага нічога не паўстала. Ніхто з іх на месца нават прыблізна дацягнуцца да ўзроўня камсамолкі не змог. Таму я вельмі моцна сумняваюся, што штосьці паўстане такое, і асабліва пад брэндам камсамолкі. А ўвогуле, вось гэты наезд на Тутбай цяпер чарговы, гэта ўвогуле што? І таксама мяне цікавіць пытанне, наколькі гэта цэнтралізаваны загад, ці гэта зноў жа ініцыятыва нейкага мента на месцы, які пабачыў там чарговую публікацыю, ах, вы ж экстрэмісты, і вырашыў таксама такім чынам выслужыцца. Як думаеце? Сэнс які? А мы маем, калі былі спробы спрэсінгу датычна іншых медыя, іншых электронных рэсурсаў, то слова экстрэмізм гучала вельмі часта. Па Тутбаю першая прэтэнзія была іншая. Окей, яны зрабілі ўжо не пад брэндам Тутбай, пад іншым брэндам, выйшлі на частку свайго чытача, яшчэ раз падкрэсліваю частку, і адпаведна у такім выпадку ўзнікае натуральнае пытанне. Окей, калі ўсіх астатніх, нават з пункту звычайнай логікі, абвінавачваюць у нейкім экстрэмізме, чаму гэтых не? То бишь яны ізноў выйшлі, паспрабавалі выйсці да чытача, яны ізноў нарваліся на традыцыйны, скажем так, Павлюк, бачу, не згодны. Так, я не згодны, бо «Зеркало.io» адразу было прызнана экстрэмісцкім выданнем, калі было прызнана экстрэмісцкім выданнем Тутбай і все сацыяльныя сеткі Тутбай. Зараз іншая інфармацыйная нагода. Раней менеджмент Тутбая абвінавачваўся ў тым, што ў іх былі быццам бы нейкія фінансавыя парушэнні, але фінансавыя парушэнні вельмі складана прыпісаць да працы творчых асобаў, журналістаў, якія не падпісваюць фінансавых дакументаў. Разве што там можна быць акцыянерам, але тут гаворка не ішла нават пра акцыянераў. І тут, калі аказалася, што трэба выходзіць на суд, вырашылі, што трэба прыдумаць яшчэ адзін артыкул, якім можна расцягнуць і на журналістаў таксама. Гэта адзінае, што, як я магу рацыяналізаваць, тое, што яны раптам вспомнілі, што год назад было на партале Тутбай. Так, сорі, Павлюк, аднаго не выключае, таму што такія ж самыя вінавачанні датычна менавіта журналістаў ёсць і па іншых медыа.
Я яшчэ дадам, што тут такое пытанне. Мы не ведаем у дачыненні да якіх супрацоўнікаў Тутбая заведзена гэта крымінальная справа. Уласна, учора таксама ўсе чыталі рэдакцыйны артыкул «Зеркала.io», што таксама ніхто не ведае у дачыненні да якіх супрацоўнікаў. Да тых, хто зараз сидзіць, ці да ўсіх. І што такое іншыя людзі? Што такое да іншых, там, іншых асобаў? Хто гэта? Ад прыбіральшчыцы да праграміста ці хто? У мяне ўзнікла учора думка, але гэта таксама выключна гіпотэза, таму што зараз мы можам толькі гадаць, мы не ведаем гэтых тэчак, гэтых не ведалі, там у дачыненні да каго крымінальная справа была заведзеная. У мяне такое адчуванне, што гэта адзін з такіх віткоў, чарговых віткоў зачысткі інфармацыйнай прасторы, таму што не ўсе журналісты Тутбая перайшлі на «Зеркала.io», не ўсе журналісты пераехалі ў іншыя краіны і зараз працуюць на «Зеркала.io». Частка з іх звольніліся і працуюць у іншых беларускіх медыа. І, напрыклад, яны жывуць у Беларусі. У мяне ёсць адчуванне, што гэта ў тым ліку можа быць у дачыненні да гэтых асобаў, таму што, давайце так, каманда Тутбай мега прафесіяналаў. Гэта людзі, якія думаюць, якія умеюць падаваць матэрыялы, якія умеюць аддзяляць чорнае ад белага. Таму яны працягваюць у інфармацыйнай прасторы, у інфармацыйным полі працаваць беларускім. У мяне ёсць адчуванне, што гэта такая акцыя застрашэння ўсіх, каб усе баяліся, сидзелі ціхенька пад лаўкай, і у тым ліку і тыя, хто засталіся менавіта ў Беларусі працаваць. І у тым ліку былыя супрацоўнікі Тутбая. Але гэта падкрэслю, што гэта выключна гіпотэза, таму што тэчак я не бачыла асабіста. Я тут цалкам згодны з Вольгай, але важны яшчэ момант. Тут гаворка ідзе пра злачынную групу, у якой была быццам бы змова, і іншыя асобы, гэта могуць быць як журналісты Тутбая, так і асобы, якія не мелі кантракта на Тутбай, але там публікаваліся, а таксама, магчыма, эксперты, якія давалі інтэрв'ю. То бок, увогуле, шэраг магчымасцяў тут вельмі шырокі, пакуль не будзе адкрыта, да каго яны маюць абвінавачанне, но мы можам толькі разважаць. Ну, я бы сказал, что тут пытанне пакуль адкрыта, потому что неакрэсленыя контуры дазваляюць заўсёды павялічваць, скажем так, абвінавачальную базу, дадаючы альбо выкідаючы людзей, потому что сама фармулёўка злачынная група і следства, гэта не следства да асобнага чалавека, то бишь можна выйсці, умоўна кажучы, з абвінавачаным альбо нават у статусе, спачатку падазраванага, пасля абвінавачанага, прошу прабачэння, абвінавачанага, але пасля спакойна сказаць, даруйце, вось па гэтай асобе не пацвердзілася. Але затое ёсць яшчэ дзесятак асобаў. Таму фармулёўка менавіта злачыннай групы гэта вельмі зручная фармулёўка, якая дазваляе рабіць межы абвінавачання, межы пераследу досыць такімі умоўнымі іх умовамі. Глядзіце, вось гэта 200 крымінальных справаў за каментары. Вот да гэтай жа тэмы практычна. Гэта ўвогуле што? І таксама, зноў жа, на вашае меркаванне, чыя гэта ініцыятыва? Як гэта ўвогуле можна патлумачыць? Ну, вось гэта ўжо банальны страх. Таму што тое, што здарылася ў Беларусі, гэта трагедыя, гэта было нечаканасцю для абодвух умоўных бакоў. І, адпаведна, гэта тут ужо спрацавала з аднаго боку страх, з другого боку неведанне, што рабіць. Ну і ў аўтарытарнай сістэме, калі сілавікі істотна ўзмацніліся у прыняцці рашэнняў, першая рэакцыя такой асобы гэта, даруйце, калі ласка, даць паміж вачэй. Тое, што сістэма паспрабавала зрабіць. Окей, мы самі спалохались, мы не ведаем будучай рэакцыі, давайте на всякі выпадак упакуем всіх, хто штосьці казаў. Ну, тут вот цікавы момент, што всіх яны якраз не ахапілі, хаця, можа быць, і хацелі. Мне падаецца, што тут аказалася пэўная рэакцыя на дэсакралізацыю КДБ. Бо КДБ это быў такі сімвал жалезнага Фелікса, непахіснага, непрадажнага і бессмяротнага. А тут упершыню ў Беларусі быў забіты супрацоўнік КДБ, і гэта было пададзена самім КДБ як забойства КДБшніка, то бок это не былі, напэўна, пралічаныя наступствы. І калі пачалі разыходзіцца колы па вадзе, то пачалі разумець, што нельга дазволіць людзям разважаць, што кожны можа стаць ружом, абараняць сябе, ну і гэтак далей, і тым больш падняць руку на КДБшніка. І
все гэта мусіла даць нейкі адказ. А вот адказ яны зрабілі у тым сэнсе, як сапраўды казаў Ігор, у лоб, а не падумаўшы, бо насамрэч яны не могуць дастаць абсалютна ўсіх каментатараў, бо іх было вельмі шмат. Значная частка каментатараў знаходзілася за мяжой. І пры гэтым яны зараз у чарговы раз прыцягваюць увагу да таго, што было што каментаваць. Бо гэта эфект Стрейзанд, бо калі нешта забаронена, то пра гэта гавораць яшчэ і болей у такой сітуацыі. І іншае пытанне, што некаторыя пачынаюць казаць азопавай мовай і гэтак далей, гэтак далей. Але разам з тым эфект некантраляванага распаўсюду інфармацыі і дэсакралізацыі КДБ яшчэ аукнецца беларускім спецслужбам. Ну і, адпаведна, раз яны будуць у абарончай пазіцыі, то достанется шмат кому, кто будет выказываться на этот конт. Я погоджуся з абарончай пазіцыі абсолютно. Мне кажется, яшчэ яны просто, скажем так, акцыю застрашэння такую правялі, што шмат хто зараз у Беларусі будзе думаць, скажем так, якія каментары пакідаць, якой азопавай мовы, як іх там маскіраваць, ці там увогуле ці ў прынцыпе штосьці пакідаць. Гэта адна з акцый застрашэння, на мой погляд, каб людзі менш абмяркоўвалі інфармацыйную нейкую нагоду. Увогуле проста маўчалі. Проста на кухонькі ціхенька там штосьці там абмеркаваць і ўсё, а вось у інтэрнэт не лезлі. А калі ў інтэрнэце няма, ну так нібыта і вогуле няма. Ну яно як бы не зусім так, ну у іхных галовах, напэўна, гэта менавіта такім чынам як бы адбываецца. Каментара нет, ну значыць ніхто не абмяркоўвае. Але каментары ёсць. Але каментары ёсць. Засталося у нас яшчэ цікавае пытанне наконт міграцыйнага крызіса на мяжы Беларусі і Еўразвязу. Насамрэч, вось у Польшчы пра гэта гаворыцца вельмі шмат, і Беларусь тут на парадку дня пастаянна, то бок дзякуючы гэтаму пытанню. То бок практычна кожны дзень штосьці з'яўляюцца, і польскія медыі шмат пра гэта гавораць. Зноў жа, і в Літве таксама гэтае пытанне падымаецца. Агулам, па-вашаму, куды гэта далей можа пайсці? І ці, в прынцыпе, зараз Лукашенко бачыць, што дадзеная ягоная аперацыя не мела таго выніку, які ён у яе закладваў? Пытанне, як падыходзіць. То бишь, давай, як эта аперацыя пачыналася. Мы маем праблему гандлю людзьмі, гэта традыцыйная праблема, якой некалькі дзесяткаў год. Мы маем злачынныя групоўкі, міжнародныя злачынныя групоўкі, якія не маюць нацыянальнасці, беларусы, палякі, літвіцы, якія гэтым займаюцца. Мы маем мелі сістэму фінансавання бар'ераў, які існавалі ў тым ліку на беларускай тэрыторыі. Багата якім дзяржавам Еўрапейскага Союза танней было даваць гранты таму ж самому памежнаму камітэту наўзамен нейкіх паслугаў, у тым ліку стрымлівання гэтых працэсаў. Але пры гэтым злачынныя групоўкі існавалі далей. І вот тут варта звярнуцца логіку заявы афіцыйнага Менску. Логіка заявы афіцыйнага Менска ад самага пачатку была такая. Денег нет, нет бар'еров. Гэта азначае, што бар'еры, за якія, умоўна кажучы, Еўрапейскі Союз уклаўся, яны зніклі. Окей. Далей, колькасць у любым выпадку арганізавана з беларускага боку не арганізавана, яна пераваліла за магчымасці, якія могуць перацягнуць злачынныя групіроўкі. Таму што тыя маюць свае каналы, якія абмежаваны пэўнай колькасцю. І гэтыя каналы працуюць, працягваюць працаваць. І з улікам літвійскіх грамадзян, з улікам польскіх. Каб яны не працавалі, не было б каля 1000 чалавек у Нямецчыне. Пытанне ў іншым, што з'яўляецца іншая група. Цяпер з пункту гледжання мэтаў. Тут ёсць некалькі рэчаў. Першае, гэта, на мой погляд, такая суб'ектыўная, што окей, вы нас цісніце санкцыямі, пра што ішла камунікацыя, а давайте мы ў адказ таксама прымусім вас заплаціць. Контрсанкцыям беларуская эканоміка занадта слабая. Але цяпер давай падлічым на маштабы Літвы. Утрыманне аднаго мігранта каштуе толькі харчаванне і ахова ад 30 до 40 евро. Гэта дадзена літвійскага боку. У суткі. Помножаем на 4000, помножаем на 365. Будаўніцтва агароджы з Беларусю. Яны агучылі суму 152 мільёна еўра на працягу 2 год. Прыцягненне дадатковых супрацоўнікаў памежнай аховы. Людзям трэба нешта плаціць. То бишь, з пункту гледжання давайте прымусім заплаціць на адным накірунку, часткова гэта ёсць. З Польшай можна спрачацца. Ёсць, няма, ну,
вам лепей ведаць, наколькі польскі бюджэт траціцца. Ідзем далей. Гэта першая, другая частка палітычная. І тут, на жаль, ёсць зараз у Беларусі наследаванне расійскіх прынцыпаў уваходжання ў кансультацыі палітычна па розных пытаннях, якія хвалююць Расійскую Федэрацыю. Перад кожнымі важнымі размовамі, дзесьці за год, за паўтара, Расія пачынае падымаць стаўкі. Яна пачынае уваходзіць на дадатковыя, скажем так, пляцоўкі крызісаў, каб размова была не на одну тэму, на 5, 6, 7, 8 тэмаў. І тады Расія, адступаючы на другасных пляцоўках, яна захоўвае свае пазіцыі па галоўнай. Што мы маем з Беларусі нават на польскім накірунку? Польская нацыянальная меншасць. Для Варшавы гэта ўжо праблема. Уже не дэмакратыя Беларусі, а другая праблема – польская нацыянальная меншасць. Пытанне мігрантаў. Будзе яшчэ некалькі пытанняў, бліжэй, скажем так, да моманту кансультацыі, пэўнай спробы кансультацыі пачынаюцца, бліжэй да моманту пачатку перамоў будуць яшчэ некалькі пытанняў. Разлік афіцыйна Мінску вельмі проста, што хлопцы, давайте будем гэта ўсё мяняць. По маёй інфармацыі, нефармальныя кантакты ўжо былі. Іншае пытанне, што гэта кантакты, якія дыпламаты ніколі не прызнаюць. Гэта кантакты, у якіх даведваюцца пазіцыі і не расказваецца нічога ні журналістам, ні шырокай грамадскасці, нават у таких вот прэс-рэлізах, дзе кажуць, што абмеркавалі пытанні цікавыя для абодвух бакоў. Я хочу нагадаць, што гэта не першая падобная падзея на беларускіх межах. У нас уже быў крызіс на беларуска-польскай мяжы з чеченскімі бежанцамі. Ён не меў такіх маштабаў, але прынцыпова гэта тое самае. Это было вырашэнне пэўных задачаў, і мы можам толькі паспрабаваць ацаніць, ці былі дасягнутыя поспехі беларускім бокам за кошт гэтага. Я думаю, што беларускі бок лічыць, што былі дасягнутыя. Вось. Калі казаць пра яшчэ адзін аспект праблемы, Беларусь адмовілася ад дамовы з Еўрапейскім Саюзам о рэадмісіі, і беларускі бок фактычна разбурае тое, што, напэўна, дзесяцігоддзя рабілася для нармалізацыі з Еўрапейскім Саюзам. І гэта будзе мець доўгія наступствы, бо гэта і так складана будавалася, і гэта будзе складана адбудоўваць нават у сітуацыі, калі памяняецца палітычны рэжым. Вось на гэтым моманце мы, паважаныя гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Вось бачыце, хоць можна зачыніць газеты, але меркаванне людзей ты нікуды не зачыніш. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі, з вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.